Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вами Інна Падрэцкая. У паўночным рэгіёне працягваецца рэалізацыя праграмы развіцця Аршанскага района до 2023 года. Яна зацверджана указам кіраўніка дзяржавы нумар 506. Комплекс мер прынята ў прамысловасці, аграрным сектары і сацыяльнай сферы. Асаблівая ўвага выкананню інвестпраектаў, уключаных у праграму. Стаць узорным для краіны. Галоўная мэта на бліжэйшыя гады для Аршанскага района. Прадугледжвае гэта указ нумар 506. Прававым актам, падпісаным у снежні 2018 года, зацверджана праграма развіцця рэгіёна. Сёння два дакументы з'яўляюцца настольнай кнігай для кожнага мясцовага кіраўніка. З пастаўленымі задачамі на палову справіўся Аршанскі інструментальны завод. На прадпрыемстве, якое ўваходзіць у склад мінскага трактарнага завода, рэалізуецца маштабны інвестыцыйны праект. Яго першы этап ужо завершаны. Ён уключае мадэрнізацыю дзеючай вытворчасці. Набыты 2 дзесяткі станкоў, абсталяваны новы участак гальванічнага пакрыцця дэталяў. Наперадзе стварэнне цэха па вытворчасці сучаснага інавацыйнага металларэзнага і дапаможнага инструмента. Вторая часть проекта предполагает с помощью технологического партнера зарубежного освоение и организация инновационного инструмента высокоточного под самые современные виды оборудования, которые сегодня есть, скажем так, в стране и за рубежом. В настоящий момент нами подписан лицензионный договор на производство этого инструмента. И сегодня мы ведем работы по подготовке строительной площадки для поставки заказанного оборудования. Планамерна рэалізуецца праграма развіцця таксама на заводзе «Легмаш». На прадпрыемстве завершана мадэрнізацыя ліцейнай і механаапрацоўчай вытворчасцяў, ажыццяўляецца інвестпраект па вытворчасці інавацыйнага абсталявання для нафтагазавай прамысловасці. Працягваецца навядзенне парадку на тэрыторыі. З прыняццем 506 указа новы этап развіцця пачаўся і для завода прыбораў аўтаматычнага кантролю, які сёння з'яўляецца часткай холдынгу беларускага аўтамабільнага завода. На аршанскім прадпрыемстве арганізавана вытворчасць модульных станцый па ачыстцы пітной вады ад старонніх прымешкаў і павышанага ўтрымання жалеза. Акрамя таго, у бліжэйшыя гады тут плануюць наладзіць кольцараскатную вытворчасць. Это в первую очередь будут выпуск цельнотянутых колец, это подшипники, шестерни коронные, это ободья для карьерной техники. То есть ориентировочно годовой объем производства будет составлять 26 миллионов долларов. На сегодняшний момент мы планируем, что это будет ориентировочная численность предприятия, это 220 человек. То есть это технический персонал, то есть молодые специалисты, которые получат достойное рабочее место, работники предприятия, которые будут действительно на полностью автоматизированной линии работать. 506 указ стымуляваў у Аршанскім раёне развіццё бізнесу. У райцэнтры запусцілі вытворчасць, аналагаў якой няма ў рэспубліцы. Чэшска-беларускае прадпрыемства «Цыліндарсбел» пачало выпуск стальных бясшвовых балонаў, прызначаных для транспарціроўкі і захоўвання сціснутых, звадкаваных і растворных тэхнічных газаў. Праект з прыцягненнем замежных інвестыцый рэалізуе беларускі металургічны завод, кіруючая кампанія холдингу БМК. За 2020 год у нас мы изготовили порядка 40 тысяч баллонов. Конечно, часть пошло из-за пандемии, возросла потребность именно в медицинских баллонах для медицинского газа. Вот. Ну и, в общем, стабильно работаем. План на ближайшее будущее, конечно же, развитие собственного производства. То есть это мы сейчас закупаем некоторые заготовки к нашим баллонам, то есть кольца горловины. В будущем мы планируем уже поставить станки, чтобы изготавливать эти кольца сами. У Аршанскім раёне планамерна развіваецца не толькі прамысловы комплекс, але і аграрны сектар. Напрыклад, праводзіцца маштабная работа па будаўніцтве вытворчых аб'ектаў. Сёння працягваецца ўзвядзенне сучаснага высокатэхналагічнага свінагадоўчага рэпрадуктара з камбікормавым цэхам і зернясховішчам паблізу вёскі Гараны. Будучы комплекс разлічаны на ўтрыманне 5000 свінаматак. Увесці аб'ект у эксплуатацыю плануецца сёлета ў снежні. Новы свінарэпрадуктар дазволіць атрымліваць у год звыш 8000 тонн свініны, што складзе амаль палову ад агульнага аб'ёму ў раёне і забяспечыць сыравінай аршанскі мясакансервавы камбінат. Дарэчы, зараз на прадпрыемстве таксама рэалізуецца маштабны інвестпраект у рамках праграмы развіцця рэгіёна. На завяршальны этап выйшла будаўніцтва цэха забою, перапрацоўкі мяса свіней і буйной рагатай жывёлы.
Узвядзенне аб'екта і устаноўка ім абсталявання павінны завяршыцца да 1 ліпеня. Затым пачнуцца пусканаладачныя работы. Працаваць у новым цеху камбіната будуць каля 200 чалавек. Ён стане першым падобным у рэспубліцы, дзе сыравінныя патокі цалкам падзеляць. Тэхналогія дазволіць прадпрыемству выйсці на сусветныя рынкі збыту. Рэалізоўваць тавар у Кітай некаторыя арабскія краіны. Выпускаць прадукцыю плануюць з маркіроўкай халяль. Сертыфікат сведчыць пра тое, што яна не мае забароненых для мусульман кампанентаў. Бяспека, якасць захавання і упакоўка. Усё ў адпаведнасці з міжнароднымі стандартамі. Проектная мощность нового цеха – это 640 голов свиней в смену и 240 голов крупного рогатого скота в смену. Предполагается, что убой скота будет производиться по разным дням. Свиньи у нас будут перерабатываться отдельно, крупный рогатый скот будет перерабатываться отдельно. Производство большое будет включать в себя непосредственно первичный убой скота, охлаждение, хранение уже полученных полутуш, разделку, обвалку и производство полуфабрикатов, соответственно, из данного вида мяса. Завяршылася ў Аршанскім раёне будаўніцтва малочна-таварнай фермы на 2000 галоў дойнага статка паблізу вёскі Чурылава. Гэта першы ў рэспубліцы комплекс з такой колькасцю пагалоўя, дзе выкарыстоўваецца роботизаваны тип доения. Строительство комплекса началось 2 года назад. Это комплекс на 2000 коров дойного стада, рассчитан, которые будут доить 32 робота, плюс 2 робота на раздое. Комплекс будет обслуживать 55 человек, 10 из которых будет ИТР, остальные рабочие. Дзякуючы 506-му указу з'явілася новая роботизаваная ферма на амаль 1200 галоў у вёсцы Стайкі. Яе пабудаваў філіял цеплічнай рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства «Віцебская энерга». На комплексе прымяняюцца сучасныя тэхналогіі, бесперавязнае ўтрыманне, аўтаматызаваныя даільныя устаноўкі, камп'ютарны ўлік і аналіз колькасці, а таксама якасці атрыманага малака. Роботизированный цех работает круглосуточно, посменно. Полностью уже мы заполнены, и получается, что за год мы добавили уже по молоку очень хорошо. Если мы доили до 5000, то на данный момент мы уже за год добавили 7960 на коровы валовый надой. На данный момент у нас планы поставлены, чтобы надоить уже 8,5. У Стайках працуе таксама малочна-таварная ферма на 400 галоў, якую абнавілі ў рамках праграмы развіцця Аршанскага раёна. Увогуле праводзіцца вялікая работа па рэканструкцыі старых жывёлагадоўчых памяшканняў. Перапрафілявалі ў комплекс па вырошчванні маладняку буйной рагатай жывёлы будынкі былога свінагадоўчага комплексу Днепр, філіяла з Дняпроўскі Аршанскага камбіната хлебапрадуктаў. Сёння аб'ект уключае 2 дзясяткі памяшканняў, якія разлічаны на 4500 галоў. Можна сказаць, гэта племянны цэнтр для камплектавання жывёламі асобных малочна-таварных ферм і комплексаў у раёне. Ад работы прамысловых і сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, якія складаюць рэальны сектар эканомікі, залежыць развіццё сацыяльнай сферы. У ёй таксама прыняты комплекс мер зацверджаных праграмай развіцця. Ён уключае рэканструкцыю устаноў культуры і спартыўных аб'ектаў, рамонт навучальных устаноў і бальніц, будаўніцтва жылля і добраўпарадкаванне. Падтрымка невялікіх гарадкоў – адзін з прыярытэтных накірункаў для Аршанскага раёна. Дастойныя ўязныя вароты ў Віцебскую вобласць. Такой павінна стаць барздоўка да 2023 года. Дзякуючы 506-му указу неперспектыўны ў мінулым населены пункт ператвараецца ў вёску будучыні. Ужо сёння можна заўважыць, наколькі змяніўся аграгарадок. Тут правялі хас, абнавілі школу і дзіцячы сад, адрамантавалі шматкватэрны дом для спецыялістаў, пабудавалі 10 новых тыпавых катэджаў для работнікаў сельгаспрадпрыемства «Барздоўка Агра». Прывялі ў парадак мехмайстэрні. Асаблівай папулярнасцю ў сельскай глыбінцы карыстаецца сучасны цэнтр адукацыйных, культурных і сацыяльных паслуг, открыты после реконструкции. Выходит туда это фельдшерско-акушерский пункт. Люди могут прийти в любое время, здесь близко все, библиотека, спортивный зал, также есть актовый зал. По субботам дети приходят, взрослые на дискотеку. Также созданы мастерские для мальчиков и для девочек.
Не пазнаць сёння і гарадскі пасёлак Балбасава, дзе пражывае амаль 4000 чалавек. Дзякуючы падтрымцы дзяржавы былы ваенны гарадок атрымаў другое жыццё. Тут адрамантавалі мясцовую бальніцу, дом культуры, дзіцячы сад, сярэднюю школу. Прыемным падарункам для сёлетняга Новага года для жыхароў стала адкрыццё абноўленага стадыёна «Алімп», гісторыя якога налічвае больш за 20 гадоў. Шматфункцыянальная хакейная коробка, сучасныя бегавыя дарожкі з сінтэтычным пакрыццём, воркаут-пляцоўка з вулічнымі трэнажорамі. Ён абсталяваны ўсім неабходным для заняткаў спортам. У свой час «Алімп» быў лепшым у Аршанскім раёне. Пасля капрамонту і мадэрнізацыі яму збіраюцца вярнуць былую славу. Акрамя таго, у мястэчку праведзена вялікая работа па добраўпарадкаванні. У цэлым робіцца ўсё магчымае, каб жыццё на сяле было не горшым, чым у горадзе. С развитием таких объектов, как МПЛК Бремена-Орша и национальный аэропорт, наш аэродром Орша, жители Балбасова связывают наибольшие перспективы. Это действительно наше будущее. На территории Балбасова планируется построить еще это промышленные предприятия, это торговую площадку, городок китайских товаров. Дарэчы, камфортныя умовы для жыцця ствараюцца і ў невялікіх гарадках. Яскравы прыклад таму Барань. Сёння там можна атрымаць якасную адукацыю і кваліфікаваную медыцынскую дапамогу, што немалаважна для мясцовых жыхароў. Адрамантавана аддзяленне рэабілітацыі 3-й гарадской бальніцы, дзе на высокім узроўні аказваюць лячэнне, у тым ліку і пацыентам пасля перанесенай ковід-інфекцыі. З'явілася ў Барані і сучасная спартыўная пляцоўка, мадэрнізаваны спарткомплекс «Алімпіец». Акрамя таго, зараз працягваюцца рамонтна-будаўнічыя работы Палаца культуры. Ведутся уже внутренние работы и наружная отделка. Приступаем к ремонту прилегающей территории. Будет ремонтироваться еще и площадь Дворца культуры. В рамках 506 указа президента у нас на 2021 год запланированы ремонт дворовых территорий. Больше 10 тысяч квадратных метров будет отремонтировано асфальтового покрытия. Запланирована установка нового детского игрового оборудования на дворовых территориях. Будет установлен один спортивный комплекс дополнительно. Сельскія глыбінкі застаюцца на асаблівым кантролі ўладаў. Галоўная задача, каб яны развіваліся, а само жыццё на вёсцы не саступала гарадскому па магчымасцях і камфорту.